різних кутках Європи живуть тролі і циклопи, пікси, нікси, чарівниці. Їх усіх не полічить. Хто би потрапив зліжить? А на заході і сході стоять у парку і у саді журботні гіпсові лісовички. Подорожжі на навальничній хмари. Несі нас, хмара, бо нам потрібна мікстура, яка вилічить лісовичков. Восьма серія «Стужка Дуенде». О, нарешті, палочка-чукалочка трасеться, зараз будем приземляться. Пікулік, тут такий жар, ніби у пецці. Нормально, як в пецці. А як ти думав? На дворі літа, ми у Андалузії. Гэта найбольш спякотний кавалак Європи. Глянь, там некий волод поваліўся. Відаць, ад спёкі. Гэта такая гора. Яе называюць скала закаханых. Калі табе споўніцца 300 гадоў, я патлумачу, што гэта значыць. Добра. У нас ужо ёсць волас лічырэпы, люстра гнома, луска нікса, смехапечыва кабаўтара. І гузік лятусы, і хустка брунаціка, ягіня, прыземляемся. Чаму тут так пуста? У гэты час у іспанцаў сіеста. А што такое сіеста? Адпачынак. Гэткі тіхі час, каб перачакаць спёку. А свірак альбо місі, альбо сієста. Ти забув, що ми шукаємо стужку Дуенде для дегіпсатора? Ох, ну так. Коли ти будеш відпочивати, хто здиме чари з жагівки і скірки? Лісовички? Просто неумека. Осторожно! Что такое? Кто тут? Пепіто, глянь, что я тебе принесла. Оля, Елена, як твої уроки танца? Я хіба адмоўлюся ад гэтага курсу. Спадарыня Кармен мае рацыю, калі кажа, што мне не хапае духу фламенка. Фламенка без душы, нібы пусты вінны збан. Гэта дух Дуэнде, капрызны нячыстік, не здавайся. Некалі ён такі прыйдзе да цябе, вось убачыш. Караба! Ну што за гад? Паспеў перашкодзіць маёй сіесце. Ой! О, карамба! Пакіто, любы мой унучак, зараз я прыйду. Драва! Елена знову танцювала? Оля! Оля, Ансельмо, Елена, запрошую на лимонад. Оля, Кармен, а де Пепіто? Ён ужо амаль усю ваду з фантану выпіў. Я больш люблю лімонад. Давай цяпер. Дзякуй. Ну, годзе, адпусці мяне. Гэта маё.
Ей-ей-ей! Яхіме, треба нешто рабіць. Я не умею плавать. Что ты робишь? Это уже занадто. Что это, живая лялька? Это мой брат. Зроби что-нибудь, каб гэтая малпа отпустила его. Пепі, то цукерок. Ой-ой, нарешті. Дякуй. Еще крыху, и я б змалпавал. Як файна, вы сапраўдныя? Не, ну что ты, мы попросту граем у фільме. Сапраўды? Спокойно, не турбуйся. Гэта мой, добрая вядьмарка. Пікулік не мой, а наша. Мой по-іспанску значит вельмі. Папіто, гэта праз цукерку. Ой, Катрынка. Малпа утякае з лыжка, ягіня, яна на дрэве. Пепіту, вярніся. Свіснула з фантану на шмех. Малпа. Яна утякае на балкон. Пепіто утёк, Катрынка зламаная. Што я скажу Ансельму? Валі ўсё на нас. Лесавічкі, мне ж ніхто не паверыць. Провалілася наша місія. Ага. А што за місія? Васіліск перамяніў наших братоў у гіпсавыя фігуры. А малпа скрала мех са складнікамі эліксіру, які здыме з іх чары. Праўда? А тут мы шукаем стужку дуэнды. Стужка дуэнды? І што цяпер рабіць, фіяска? У чым справа? Дуэнда, ён прыходзіць толькі для абранікаў. Карамба, дзе моя стужка? А, вось яна. Я лепш пашукаю малаток, пакуль сіеста не скончылася. Оля, вось стужка. Які франт? Цікава, хто ён такі? Чтобы ёй звяжаць і не распадзецца. Бяром. Лепш гэта, чым нічога. Чарговы лесавічок. Дякуй. Дякуй. Вы спадарычна жартуеце? Дуэнды, не лесавічок. Не ест краснолюдкі. Гэта ён? Гэта ён? Вось дык дзіва. Готова. Гэтая стужка выглядае як мая. Усё будзе ў парадку, зараз убачыце. Не, не. Без панікі, я ведаю, што раблю. Оля? І што? Нам капцы. Карамба. За ўсё даспрацоўвала. Ты мела рацыю, гэта ўсё ж была не мая стужка. Елена, я адчуваю, што ты засмучаная. А дзе Пепіто? Ну, ён тут, на ланцугу. Я прынёс яму ласунак ад Кармен. Лепш не трэба. А, гэта Дуэнде. Я ведаў, што ён да цябе прыйдзе. Дуэнде прыйшоў, але Пепіто знік. А Катрынка? Ёечкі, што гэта? Ягіня! Ягініта, мі гуапа? Ансельмо, тут яшчэ лесавічкі ёсць. Так? І найлепшая чараўніца на кангрэсі ў СНД.
Вось і няма праблемы. Катрынка драмантаваная. Толькі куды падзелася стужка Дуэнды? Вось моя стужка. Оля! Дякуючы твоим масажам у мяне больш няма сутарга ў лытках. Вельмі дапамагло. Я магу танцаваць усю ноч. Оля! Оля! О, а што тут робіць Пепіту? А гэта што за фіеста? Як прыгожа танцуе гэтая дзяўчынка? Гэта Елена? Бравісіма! Ну добра, можаце забіраць мою стужку. Той стары карцёжнік Маначэльо здзівіцца, калі вас убачыць. Які Маначэльо? Вам трэба ляцець у Неапаль па ключ Маначэльо для дэгіпсатара. Ягіня, ты проста чароўна танцуеш. Адьос. Адьос, амігос. І зноў усё добра скончылася. Ну да.